Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Александр Лукашенко правёў кадравае прызначэнне. Пасаду міністра культуры заняў актор тэатру і кіно Руслан Чарнецкі. Новым паслом Беларусі ў Туркменістане стаўся Станіслаў Чапурны. А Сергея Наливайку, які быў міністрам падаткаў і збораў, прызначылі памочнікам Лукашэнкі па Магілёўскай вобласці. Руслан Чарнецкі змяніў на пасадзе міністра культуры Анатоля Маркевіча. Чарнецкаму 43 гады, ён выпускнік Акадэміі мастацтваў. Таксама чалец пастаяннай камісіі Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь у справе адукацыі, культуры і навукі. Чарнецкі неаднаразова публічна падтрымліваў Лукашэнку. У інтэрв'ю ў праграме «Маркаў» нічога асабістага прызнаваўся. Не было ні секунды сумневаў у тым, што ў 2020 годзе абраў, цытата, правільны бок і падтрымаў дзяржаву. Беларусам сёлета выдалі паўмільярда рублёў ільготных крэдытаў на айчынныя тавары. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага каналу «Беларусь-1» апавёў прэм'ер-міністр Роман Галоўченка. Ён таксама запэўніў, што ў наступным годзе праграма працягне працаваць. Крэдыты пад 4% гадавых на набыццё беларускіх тавараў Беларусьбанк выдае на даручэнне ўраду з пачатку гэтага года. Найбольш запатрабаваныя тавары паводле прэм'ера, падлогавае пакрыццё, вокны, металічныя дзверы, халадзільнікі, пліты і газавыя котлы. Праз месяц заканчваецца тэрмін абмену банкнотаў узору 2000 года на дэнамінаваныя рублі. У сувязі з гэтым Нацыянальны банк на снежань падоўжыў час працы касаў, што ў Менску на вуліцы Талстога. Як паведамілі ў прэс-службе Нацбанку, касы для абмену будуць працаваць з паловы на 9 да 19 гадзіны. Усе іншыя аперацыі ў касах ажыццяўляюцца да 15:30. Старыя банкноты будуць лічыцца несапраўднымі з 1 студзеня 2025 года. Падорым дзецям цуд. Калядную акцыю, скіраваную на дапамогу дзецям, чые бацькі цяпер у зняволенні паводле палітычных матываў, распачаў фонд «Байсол». Арганізатары абяцаюць, што на падарунак кожнаму дзіцяці выплацяць 100 еўраў. Падтрымаўшы акцыю, вы зробіце значна больш, чым проста фінансавы ўдзел. Вы дорыце дзецям веру ў цуд і замацоўваеце сямейныя сувязі, якія не пад сілу разарваць аніякім абставінам. Звярнуцца па дапамогу могуць сямейнікі палітычных вязняў, у якіх ёсць дзеці да 16 гадоў і нехта з бацькоў застаецца або быў у зняволенні больш за 3 месяцы. Для атрымання дапамогі сваякам неабходна запоўніць адмысловую заяўку да 20 снежня. Падрабязнасці на сайце baisol.org. Канцлер Нямецчыны прыехаў у Кіеў. Гэта першы ягоны візіт за 2,5 гады. Оляф Шольц мае правесці перамовы з кіраўніцтвам Украіны, у тым ліку з прэзідэнтам Уладзімірам Зяленскім. Таксама чакаецца, што канцлер можа абвесціць пра новы пакет вайсковай дапамогі ад Нямецчыны коштам 650 мільёнаў еўраў. Напярэдадні ў Кіеў прыехалі кіраўнік Еўрапейскай рады Антоніо Кошта і вярхоўны прадстаўнік Еўрапейскага звязу ў замежных справах і палітыцы бяспекі Кая Калас. Гэта быў іхны першы працоўны дзень на новых пасадах. Антоніо Кошта паабяцаў Украіне хуткі прагрэс у працэсе ўступлення ў Еўразвяз. 2 перамоўныя этапы пачнуцца ў першай палове 2025. Таксама Кошта абвесціў, што з пачатку года ЕЗ будзе вылучаць Украіне 1,5 мільярда еўраў штомесяц з замарожаных актываў Расійскай Федэрацыі. Краіны Балты дамовіліся ўвесці нацыянальныя санкцыі супраць асобаў, адказных за задушэнне пратэстаў у Грузіі. Пра гэта паведаміў кіраўнік Міністэрства замежных справаў Літвы Габріэлюс Ландсбергіс. Паводле медыа ўгаворка пра 10 высокапастаўленых чыноўнікаў МУЗ Грузіі. Пратэсты ў Грузіі адбываюцца пасля парламенцкіх выбараў. Новы імпульс яны атрымалі на мінулым тыдні пасля заявы прэм'ера Іраклі Кабахідзе аб прыпыненні перамоваў наконт далучэння краіны да Еўразвязу. Чарговая акцыя пратэсту ў Тбілісі прайшла гэтай ноччу. Яна скончылася сутычкамі паміж пратэстоўцамі і паліцыяй. Сілавікі ўжылі вадамёты і газавыя капсулы. Мітынгоўцы абараняліся піратэхнікаю, паліцыянты пераследавалі і затрымлівалі удзельнікаў акцыі. Адзін працоўны дзень на тыдні. Гэтак пачнецца ў Беларусі 2025 год. Роман Галоўченка патлумачыў, чаму ўрад не зрабіў выходным 3 студзеня і такім чынам пазбавіў беларусаў тыдня навагодніх вакацыяў.
Паводле прэм'ера, тыдзень адпачынку – гэта поўнае расхалоджванне ці замарозка эканомікі. І нашая краіна не можа сабе дазволіць такога доўгага адпачынку. Гэтак вакацыі ў беларусаў будуць з 1 да 7 студзеня з перарывам на працоўны дзень 3 студзеня. Працоўны панядзелак 6 студзеня перанеслі на 11. У Менску на Новы год прызямліцца НЛА. Гэтак назвалі новы святлодыёдны аб'ект, які з'явіцца ў сталіцы. Аднак, дзе менавіта ўсталююць святочную канструкцыю, пакуль трымаюць у таямніцы, каб зрабіць жыхарам гораду сюрпрыз. Як паведамляе выданне «Мінск новасці», агулам сталіцу сёлета ўпрыгожаць 5000 светлавых канструкцыяў. Новых – 1,5 десяткі. Сярод іх упрыгожаныя дрэвы ў скверы Леніна, залатыя зоркі на ўездах у горад і кветка на плошчы Багушевіча. Святочная ілюмінацыя святлодыёдная, што дазваляе ашчаджаць электраэнергію. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Заахвочваю таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня глядзіце о 20:00 у аб'ектыве.